Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры і са мной у студыі палітолог, доктар палітычных навук, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Прывітанне, Павел. Вітаю. Рады бачыць вас пасля двухтыднёвай паўзы. Сябры, перад тым, як мы пачнем размову, у якой будзем абмяркоўваць важныя палітычныя тэмы гэтага тыдня. Нагадаю вам, што эфір жывы. Ёсць чат трансляцыі, там вы можете задаваць пытанні, дзяліцца нейкімі рэфлексіямі. Гэта, калі гэта не супярэчыць нейкаму здароваму сэнсу, мы будзем таксама абмяркоўваць з нашым госцем, з экспертам у жывым у наўпростым эфіры. У Паўла ёсць тэлеграм-канал, звычайна там я праводжу эфіры з Александром Кныровичем, рэкламую яго YouTube-канал. У Паўла ёсць тэлеграм-канал, наколькі я памятаю, так і называецца, так. Павел Усаў. Можна падпісацца, каб таксама атрымацца ў курсе апошніх думак, апошніх меркаванняў Паўла Усава. Ну, а я, Павел, хочу запытацца у вас найперш, у якім стане тая перазагрузка, якая намецілася вось ужо атрымліваецца амаль 2 тыдні таму, калі я не ведаю, хто там Лукашенко пазваніў Трампу, ці Трамп Лукашенко, мы гэтага дагэтуль у прынцыпе не ведаем, але тым не менш яны паразмаўлялі. Далей Трамп напісаў яшчэ пару паведамленняў у соцсеткі, так кампліментарна выказваючыся пра Лукашенку, і ўсё, як бы 1300 палітвязняў, пра якія ён пісаў, пакуль што не вызваленыя. Ці вось вы асабіста захоўваеце спадзеў на тое, што нейкія працэсы дагэтуль ідуць, проста інфармацыі няма? Працэсы дагэтуль ідуць, і інфармацыя нават адносна кантактаў ёсць. Наколькі ёй можна давяраць, гэта іншае пытанне, але вось хіба пазаўчора польскія выданні паведамілі о том, што на ўсцяж адбываюцца кантакты паміж адміністрацыяй Лукашенка і адміністрацыяй Трампа. Яны не перапыняліся. Магчыма, гэта іншы ўзровень тэхнічны, які павінен падрыхтаваць далейшыя крокі. Ну, мы бачым, што Трамп зрабіў усё ж такі крок насустрач Лукашенка, умоўна прызнаўшы яго прэзідэнтам. Я ўвесь час узгадываю анекдот з 96-го году, калі там прэзідэнтаў 3 краін Клінтона і Ельцына, Лукашенко выклікае Бог, там ім распавядае пра канец света, там Лукашенко вяртаецца, і першая навіна добрая, якую ён кажа беларусам, што сам Господь Бог прызнаў яго прэзідэнтам. То фактычна пасля падзеяў 20-го году, пасля такой сістэмнай ізаляцыі, даволі глыбокай ізаляцыі, упершыню хіба ў гісторыі, калі ніякіх кантактаў не тое, што не было, а нават былі абмежаваныя дыпламатычныя суадносіны, наступіў такі пераломны момент. Бачце, Павел, я вас пераб'ю, бо наколькі я памятаю гэты анекдот, пра канец света. Пра канец света, да, там усе вярнуліся да сваіх выбаршчыкаў, да людзей, да, і ва ўсіх былі дрэнныя навіны, а ў Лукашэнкі 2 добрыя. Першая, это Бог признал президентом, а другая, что я буду президентом до конца света. Так, докладно. И, на жаль, мы уже живем как раз таки... Годов раз 20 после з'явлення гэтага анекдота. Ну, до речі, ж прадказвалі, што канец света по календару мая будзе ў 12-м годзе, так уже Лукашенко ось і нават перажыў канец света. Ну, сумны анекдот, але нагадаю, што ён з'явіўся ў 96-м годзе, якраз пасля рэферэндуму, калі былі зняты абмежаванні і фактычна усталявалася неканстытуцыйная, канстытуцыйнай дыктатуры не бывае, але неканстытуцыйнае кіраванне Лукашенка, якое вось цягнецца ўжо амаль больш за 30 год. Так што анекдоты бываюць і, як мы бачым, прарочыя. Ну, так вось, вяртаючыся ўжо да рэчаіснасці, так, званок Трампа і менавіта звяртанне да Лукашенка як да прэзідэнта, шаноўнага прэзідэнта, гэта легітымізацыя, за якой Трамп, канешне, чакае крок насустрач, што будзе зроблена Лукашэнкам пэўныя захады для
калі не вызваленне там 1300 так палітычных вязняў, ну то прынамсі нейкай вялікай групы як працяг вось гэтай камунікацыі, гэтага дыялогу. Разам з гэтым варта зазначыць, што хаця для Лукашенка вось такой акт прызнання вельмі важны ў ідэалагічным сэнсе, канешне, гэта умацоўвае ягоны вобраз у межах сістэмы, то бок фактычна гэта як бы выглядае, што захад у постаці Трампа капітуляваў, прызнаў, што Лукашенко сам Трамп, так, што Лукашенко у супрацьстаянні з захадам усё ж такі вытрываў, сістэма стабілізавалася, крызіс ужо там адышоў у нябыт. Другі момант, гэта, канешне, вельмі моцны ідэалагічны удар па апазіцыі. Адміністрацыя Трампа, як мы бачым, цалкам ігнараваная. І ўсе гэтыя прапановы, якія напісаныя, прабачце, на туалетныя паперы, там пра круглы стол і пададзены недзе ў кулуарах, а потым з гэтага размута нейкая сенсацыя, канешне, гэта на фоне такіх кантактаў яшчэ больш выглядае дыскрэдытуючы для апазіцыі, бо ніякага разумення, ніякай стратэгіі, ніякіх падыходаў мы бачым в такой сітуацыі няма, і яна выкідаецца, я кажу пра апазіцыю, на якую складаліся надзеі ў 2020 годзе, яна выкідаецца з працэсу ўвогуле палітычнай камунікацыі і дыялогу паміж двума бакамі, хаця яны намагаліся ўлезці і прапанаваць нейкі круглы стол, але для гэтага ніхто не разумее, якія ж прапановы. Апазіцыя намагаецца выставіць ці патрабаванні перад Лукашэнкам, не маючы ніякіх ні ресурсаў, ніякіх механізмаў ціску, ніякіх уплываў на знешнюю палітыку нават Еўропы і Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму на фоне вось гэтых кантактаў гэта выглядала, канешне, несур'ёзна, і што ўзбудзіла таксама рознага кшталту крытычныя каментары, якія там глядзеў, чытаў адносна гэтага круглага сталу. Нібы вось як гэта заўсёды адбываецца, заўсёды абсалютна недарэчна нейкія паралелі з круглым сталом у Польшчы ў 89 годзе, калі сістэма камуністычная у Польшчы развальвалася, і эліты шукалі для сябе кіроўныя нейкага выхаду. Так, прынамсі, каб іх не павесілі на слупах, яны знайшлі гэты выхад, пайшлі на кампраміс, бо быў велізарнейшы ціск з боку грамадства польскага, узмоцненая салідарнасць, нягледзячы на рэпрэсіі, яна пачала аднаўляцца як палітычная сіла ўнутры краіны з 86 году, і калі пачынаюць вось гэтую сітуацыю пераносіць, я ўжо не кажу пра развал СССР пачатак, пераносіць на сітуацыю Беларусі, я проста не ведаю, як ацэньваць. Гэта непісьменнасць палітычная. У Беларусі няма ўнутры сілаў, якія б маглі прымусіць там Лукашенка да нечага. І тым больш не можа да нечага прымусіць, так проста смешна, тыя групы, за якімі няма таго моцнага руху, бо моцны рух дагэтуль і не стварыўся, не будзе створаны, бо не трэба забывацца, што салідарнасць гэта быў велізарны моцны рух унутры самой Польшчы. Гэтага руху, хаця і прапановы былі стварыць такі моцны рух яшчэ ў 21 годзе палітычны, не адбылося. І таму, якім чынам яны там збіраюцца, выведуць мільён, калі Лукашенко ўжо сказаў, мне няма пра што з імі размаўляць. Ёсць размаўляць з людзьмі толькі тады, калі яны ў стане сказаць, ты не хочаш з намі размаўляць, то мы выведзем мільён людзей, чалавек на плошчы, і цябе заўтра пахароняць. Вось чаго баяўся Ярузельскі, Ярузельскі і номенклатура. І яна шукала магчымасці яшчэ і зачапіцца ў працэс пераходны. Яны гэта фактычна часткова зрабілі. І вось гэтыя камуністычныя эліты сярэдняга звена, яны нікуды не дзеліся ў Польшчы. Яны засталіся, і потым нават у 90-х годах нават прыйшлі да ўлады. Я кажу пра прэзідэнта Кваснеўскага, пра Міллера,
прэм'ер-міністра. У Беларусі такіх рэсурсаў няма, і калі пачынаюць вось з гэтым сцяжком круглага сталу бегаць, ну сама ідэя дыскрэдытуецца, так, па сутнасці сама апазіцыя сябе дыскрэдытуе, бо і ЗША, і Еўропа, і тым больш унутры структуры кіроўнай Беларусі абсалютна ёсць разуменне, што апазіцыя сябе вычарпала. Яна ёсць толькі вось група людзей, так, электаральная, якая не была ў стане перафарматавацца ў нешта большае. З ёй будуць весці дыялогі, там, размовы, але гэта ўжо будзе зусім іншы статус. І тым больш на сітуацыю ў Беларусі гэта, на жаль, ніяк не паўплывае. Калі б сістэма слабая была, але нават прыгадаем 2020 год, калі 1000 людзей былі на плошчы, стаялі там на стэле перад палацам незалежнасці, калі там выйшаў латышонак, так, і ад памочнік прэзідэнта, былы кіраўнік там службы бяспекі, і яму там патрабавалі, каб Лукашенко сеў з кімсьці перамаўляцца, а ён пытае, а з кім? Ну, з Калеснікова. Хто такая Калесніковá? Так, і нават у той час, калі быў такі сур'ёзны, моцны крызіс, калі можна было б, націскаючы, але нават у той час не скарысталіся з націску. Націску такога не было. Бо не было ні стратэгіі, ні рэсурсаў. Былі людзі, але ён не пераўтварыўся ў рэсурс. Так. Але гэта быў момант крытычны для сістэмы. І нават у той момант Лукашенко не паказаў слабасці, хаця пазней пайшоў размаўляць з палітвязнямі ў СІЗА. Я думаю, што ён шмат слабасцяў тады паказаў. Але тое, што з гэтымі слабасцямі не скарыстаўся ніхто абсалютна, не змог націснуць, не змог правесці нейкія кулуарныя перамовы, што фактычна, вы ведаеце, я лаўлю сябе цяпер на фідбэках, ёсць такі чат, там рэфарматараў ён называецца, і там раптам выявілася, што ёсць Ігар Тур, прапагандыст. Ён туды піша прыкладна тое, што латышонак 5 гадоў таму казаў людзям, якія былі каля палаца незалежнасці. Як бы вось мы, мне здаецца, прайшлі даволі вялікі шлях у эміграцыі за гэтыя 5 гадоў. Ад мы ўжо перамаглі, да мы ўвогуле не перамаглі, там ад мы зараз там памяняем рэжым, дэмакратызуем Беларусь, да мы не можам ні на кого паўплываць. А яны там як былі вот типа мы все робім правильно, паліцэйская дзяржава ўсім падабаецца. Лукашенко гэта шчасце і дабрабыт, чыстыя вуліцы, вы ўсе па іх сумуеце, да, і там людзі хочуць вяртацца. Ну, хочуць. Дайшло до таго, што людзі шукаюць, якія выехалі, магчымасці вярнуцца. Не, Павел, ну, конечно, шукаюць. А як бы, конечно, на радзіме лепш. Хто гэта будзе адмаўляць? Але гэта не дзякуючы Лукашенку. Я разумею. Дзякуючы тому, што гэта радзіма. Пытанне, што а мы самі сябе там крытыкуем, так? Яны кансалідаваны ў прапагандысцкіх. Да, і яны вот, як яны вот былі там, да, і... Я нагадаю, што на працягу 2 амаль год ніякай унутранай крытыкі як бы адносна таго, што адбываецца, не было. Быў дадзены мандат. І былі вельзарнейшыя чаканні, што з'явіцца стратэгія канкрэтная, што з'явяцца канкрэтныя дзеянні, што ёсць бачанне, куды крочыць, што ёсць механізмы дзеяння. Так, і сістэма развальвалася, там былі інсайды даволі, і таксама ўнутры сістэмы былі велізарныя чаканні. І вось гэты мандат, ён як быў выкарыстаны? А ніяк не быў выкарыстаны. І зараз тое, што адбываецца, гэта рэфлексія, гэта ацэнка. І, дарэчы, што 6-й год, што 10-й год і што 20-й год ніколі не было сур'ёзнай дыскусіі, ацэнкі адносна таго, чаму праваліўся 6-й год, 10-й год і чаму праваліўся 20-й год. Гэта як бы ўжо пройдзены этап. Мы будзем рыхтавацца, мы зразумелі ашыбкі, будзем рыхтавацца да новага 2020 году. Але, як паказвае нават наша гісторыя, ніколі тая ж самая сітуацыя не паўторваецца. Былі спробы адрэфлексаваць. У тым ліку была спроба, напрыклад, стварыць паспалітае рушэнне. Паспалітае рушэнне гэта знову працэс у межах тых структур, якія стварыліся ў 2020 годзе. Працэс абсалютна іншы. Байпол і гэта кабінет.
гэта хутчэй развіццё такой маргінальнай галіны пратэстаў 20-го года, на якую напіраюць прапагандысты, да, пра тое, што у першыя гадзіны, можа быць, у першы вечар такі былі нейкія там людзі ў стракбольнай амуніцыі, якія пабудавалі барыкады там на Рызе, на Пушкінскай, спрабавалі пабудаваць, да, на практыке выцягнулі на дарогу некалькі мусорных там кантэйнераў і афішных тумбаў. Гэта выдаецца за быццам бы нейкі арганізаваны супраціў сілавікам, хотя мы памятаем, что адзіную вітрыну разбіў палкоўнік Карпенков. Так это заўсёды было так і ў 10-м годзе, што любыя дзеянні актыўныя і радыкальна ўспрымаліся як правакацыя, і якая надавала мандат сілавым структурам для рэпрэсій, і нават самацэнзура і самакантроль быў. І калі мы ўжо кажам пра 20-й год, якая асноўная парадыгма была пратэстаў? Мы не жадаем як ва ўкраіне. У нас мірны пратэст, мы не будзем, давайте там станем на калені і не будзем супраціўляцца. Няма чаго дзівіцца, што Лукашенко выстаяў. Ён сур'ёзную небяспеку можа не адчуваў. Гэта таксама пэўным сэнсе контрадзеянні інфармацыйныя, псіхалагічныя уладаў. Калі ёсць гэты крызіс і пагроза таго, што людзі, якія выйшлі на вуліцу, не будуць такімі мірнымі, у наратывы уводзяцца, у тым ліку сярод так званых лідараў, тое, што мы вось мірныя людзі, там сердушкі, все добра, кветачкі, давайте там міліцыя з народам і гэтак далей. Гэты наратыў міліцыя з народам, ён з 6-го году цягнецца. 6-го году ён уведзены у абіход, што міліцыя з народам, нягледзячы на забіцці, катаванні, забойства, міліцыя ўсцяж з народам. Таму яны няхай нас б'юць, а мы вось будзем стаяць мірна, глядзець, як яны катуюць і збіваюць. І ўсцяж таксама ж працягваецца тыя ж самыя наратывы, ну там же нашы мальчыкі, міліцыя з народам, давайте ім насочкі купім і гэтак далей. Вось гэта вельмі важна. То бок, калі я прапанаваў, што ў 21 годзе на канферэнцыі, там, якая вось толькі пачыналіся, і я яшчэ нейкім чынам намагаўся паўплываць на сітуацыю, я прапанаваў: Вільні, давайте мы першай справай праведзем, сабралі там аналітыкаў, экспертаў. Я кажу, так а дзе ў павестцы дабравольскаму пытанне, звязанае з тым, што ж такое адбываецца, чаму у нас няма ніякіх зрухаў. Яна нават не ўздымалася. Давайте мы тут праекцікі нашы на стеначку наклеім, а тут вось ёсць нашы партнёры з фондаў, вось давайте ім пакажам, якія ў нас ёсць праекты. Я тады сказаў там блізкім калегам, што калі на рознага кшталту сустрэчах ужо з'яўляюцца грантадаўцы, рэвалюцыя скончваецца. Так што рэвалюцыя скончылася у весну 2021 году, бо з'явіліся грантадаўцы, і асноўная задача было вось напісаць праекцікі пад фонды і больш нічога. Таму, а там пытанне ўлады і пытанне жыцця. Для Лукашенко ўлада гэта першасная. Ну, фактычна неразрыўная з жыццём, і падзеі таго ж Узбекістана, падзеі Казахстана гэта паказалі. Ён неаднакротна ж казаў, што ён будзе адстрэльвацца да апошняга патрона, нават ужо перад усімі гэтымі падзеямі. А воля і выражэнне волі, яно вельмі важна, асабліва калі ён намагаецца атрымаць падтрымку сілавікоў, бо тады, канешне ж, ён ужо мог абаперціся толькі выключна на сваю прэтарыянскую гвардыю. А для гэтай гвардыі патрэбна вось самаахвяраванне. Так, нібы вождь павінен быць вось наперадзе. Ён тады паехаў на МЗКТ, ён тады бегаў з аўтаматам, няхай гэта ўсё так пастаноўка, але гэта адгульвала пэўную псіхалагічную функцыю, ён гэта інстынктыўна разумеў. Я не думаю, што яму нехта гэта падказваў. Это ягонае інстынктыўнае разуменне. Нема куды саступаць. Альбо лёс Януковіча, альбо ты там нейкім чынам яшчэ пратрываешся. Ён выбраў вось гэты, не гледзячы нават на ціск прапагандыстаў. Потым, каб людзі не падумалі, што там гімн пахвала Лукашенка, мы павінны разумець ворага. Мы павінны разумець ворага, а гэтага разумення у 20-м годзе, і нават, ну, яно пачалося, вось гэта разуменне
фарміравацца толькі дзесьці пасля 22-го, там 23-го году. Калі вось гэтая жыццёвая інстынктыўная сіла Лукашенко, яна праяўлялася паўсюль у крызісе у вайне, у крызісе з Прыгожаным, і нават зараз ён вяртаецца ў гэтую парадыгму, з чаго мы пачыналі, размоваў з Трампам, там таксама выражэнне, вось ён адчувае гэтае выражэнне волі, разумее, што рэальныя рычагі, інструменты ўлады засяроджаны ў руках Лукашенка, і нішто не, акрамя вось гэтай размовы, вызваліць, які яшчэ ціск, вось уявіць сабе, вось на якім узроўні гэта падвесці танкі, закідаць бомбамі, нават у пытаннях мы бачым, якія праблемы з Украін. Тут цікава, што ЗША фактычна таксама не ставіць далёкіх палітычных мэтаў. То бок круглы стол, які запрапанавала Ціхановская, яе офіс, гэта нейкая такая ўсё ж такі палітычная амбіцыя, да? Нейкім чынам змяніць сітуацыю, расстаноўку сіл, магчыма, перагарнуць старонку, магчыма, пачаць нейкі нацыянальны дыялог. А ЗША ўсё ж такі яны нашмат больш сціплыя, прынамсі публічна ў сваіх амбіцыях, яны нічога не хочуць змяняць. Яны абсалютна добра разумеюць, это прагматычны падыход. Гэта не прагматычны, гэта рэальны, ніякага нацыянальнага дыялогу не будзе. Все гэта фікцыя Лукашенко. Для Лукашенка гэты нацыянальны дыялог не патрэбны. Абсалютна. Бо, па-першае, няма з кім размаўляць, бо няма вось гэтай сілы. Крызіс — гэта калі сутыкаюцца две сілы. І калі вось тут у пытанні вайны сутыкнуліся две сілы, так, і Трамп там маніпулятыўна намагаецца знайсці кампраміс паміж гэтымі двумя сіламі. У Беларусі няма сутыкнення на сённяшні дзень паміж двума сіламі. Ёсць ціск, рэпрэсіі, тэрор, які вынішчае частку грамадства, якое ўзнялося ў 20-м годзе, і гэтае грамадства нічым не можа супрадзейнічаць гэтаму ціску, проста нічым. Адзінае вось гэтае супрадзенне, гэта паездкі па замежжах і больше там па візітах, патрэбна, не патрэбна, гэта іншае пытанне, але гэта адзінае, што на сённяшні дзень могуць рабіць апазіцыйныя структуры. Не на ўвядзенне санкцый, не на адмену санкцый, не на фармат санкцый. Апазіцыя ніяк паўплываць не можа. Каго ўнесці, каго вынесці, якія абмежаванні зняць, якія ўвесці. Санкцыі проста ідуць пакетам, абсалютна не зважаючы на тое, як гэта адбіваецца на беларусах, і ўсё. І ўплыву на гэтага, як пачынаеш размаўляць там з прадстаўнікамі наўціку, так мы ж не можам уплываць на санкцыі. Так які дыялог? Што вы можаце на стол палажыць? Я нават чуў такую думку, што ў прынцыпе даволі малая частка санкцый, і гэта хутчэй персанальныя нейкія санкцыі былі ўведзеныя ў звязку з рэпрэсіямі, палітвязнямі, то бок вось з гэтым палітычным працэсам. Большая санкцыя там на Белаве, гэта за канкрэтны інцыдэнт, на Беларусь гэта пасля пачатку вайны. Яшчэ пасля пачатку гэтага міграцыйнага крызісу. Так. Проста палітыка Еўропы. Гэта ніяк, на жаль, не адбіваецца і не маем уплыву. Ёсць ціск той, які мог бы справакаваць крызіс. Так, мы бачым, што крызіс пакуль што не правакуе той бок. Дакладна, бо, напрыклад, нацыянальны там дыялог, прымірэнне можа быць таксама ў момант вось гэтага сутыкнення, калі пагражае грамадзянская вайна, так, калі адзін і другі бок настолькі моцны, што гатовы знішчыць адзін аднаго і фактычна знішчыць краіну. На сённяшні дзень гэтага няма. Трэба адэкватна ацэньваць сітуацыю. Рэжым стабільны. Эканамічна сітуацыя пагаршаецца разам з тым, што адчувае на сябе Расія, там знішчэнне нафтаправоду «Дружба», так, это ўсё эканамічна адаб'ецца на Беларусі, але палітычна рэжым стабільны. Мы зараз кажам пра стабільнасць і магчымасць мабілізаваць рэсурсы для ўтрымання ўлады. Гэтых рэсурсаў дастаткова у Лукашенка і прапагандысцкіх, і палітычных, і вайсковых для ўтрымання ўлады. У апазіцыі гэтых рэсурсаў няма, ніякіх.
у сэнсе просто ідэалагічная ёсць як альтэрнатыва, мы альтэрнатыва. Пэўная падтрымка там ну гэта не Захаду, яна не гэтая фінансавая падтрымка не ўвасабляецца ў матэрыяльныя рэсурсы кшталту палітычных структур, кшталту вайсковых структур і гэтак далей. Зараз што мы бачым, гэта унутраная барацьба унутры апазіцыі. У нас супярэчнасці ўнутры розных палітычных груп значна больш, чым у дачыненні да сістэм. Бо там грошы не туды пайшлі, там скандалы, там растраты незразумела як. І вось гэтага агульнага бачання, агульнай стратэгіі на сённяшні дзень не існуе. Яе проста няма. Унутранага дыялогу, мы кажам пра дыялог там нейкі з уладамі, так у нас у асяроддзі апазіцыйным унутранага дыялогу няма. Уявіце сабе, у нас няма унутранага дыялогу. Людзі настолькі супярэчнасці глыбокія, што асобныя групы гатовыя размаўляць з Лукашэнкам, а паміж сабой размаўляць не будуць. Але гэта віна не толькі Ціханаўскай і яе атачэння. Перш за ўсё. Это калектыўная, агульная віна. Не. Трэба разумець, што гэта пры такім даверы, пры такой кансалідацыі, калі гатовыя былі ўсе сядзець за адным сталом, давесці сітуацыю да таго, што ніхто ні з нікім не хоча размаўляць, гэта ў пэўнай ступені віна лідара. А дакладна сказаць, без лідарства, бо гэтыя працэсы знаходзіліся па-за увагай, па-за жаданнем Ціханаўскай. За гэтымі ўсімі працэсамі і канфліктамі стаяць другія людзі, якія ўплывалі на гэтыя працэсы, якія не мелі ніякага мандату народнага. Той же Вечорка, той же Лебедзька. Яны кіравалі вось гэтымі ўсімі працэсамі, а Ціханаўская як каралева умоўна, якая ні за што не адказвала. Таму ёсць канкрэтныя людзі, канкрэтная адказнасць, якая адштурхнула тых людзей, якія збіраліся, якія размаўлялі. Я памятаю гэтыя першыя сустрэчы, калі там збіраліся ўсе. Зараз нават бліжэйшыя саюзнікі, нават бліжэйшыя саюзнікі Цыпкала, прадстаўнікі Бабарыка, яны проста не ў стане. Там нават калі чуюць прозвішча там Франка, Летавы, рукі пачынаюць дрыжэць. Ёсць канкрэтныя людзі, якія адказваюць за тое, што ў нас няма ўнутры апазіцыі дыялогу. І пакуль гэтага, калі няма нам, калі нам унутры апазіцыйным сілам няма пра што паміж сабой размаўляць, то што мы хочам, пра што мы будзем размаўляць, хто будзе размаўляць з Лукашэнкам? Давайте вырашым вось гэтае пытанне. Давайте паспрабуем прыбраць на сённяшні момант людзей, якія могуць перашкаджаць агульнаму дыялогу апазіцыйнаму, і паспрабуем гэты дыялог наладзіць. Вось калі мы з гэтай задачай справімся, то у бліжэйшыя там месяцы ўпэўнены, што гэтага не будзе, то потым можна будзе размаўляць пра тое, што мы нейкай агульнай сілай выйдзем, выступім дзеля таго, каб прымусіць, не тое, што там нават прымусіць, а нейкую павестку сфарміраваць адносна нейкага круглага сталу ў далёкай перспектыве. На сённяшні дзень, я кажу, асноўны рэсурс, вось гэта мы, ён вось расцярушаны, ёсць асобныя прапагандысцкія ў межах апазіцыйных структур адзінкі, квазімедыа, якія выключна выкарыстоўваюцца да дыскрэдытацыі там праціўнікаў, супернікаў, што гэта такое. Вы мне пакажыце ў межах прапаганды лукашэнкаўскай тур вядзе вайну з азаронкам. Магчыма, так, але мы пра гэта не ведаем. Ну, канешне, там кансалідацыя поўная. Да, там толькі ёсць Бондарова і яе прыхільнікі. Якасці такіх карыкатурных праціўнікаў. Ну, там, але там... Это некі, як это канфлікт хорошего с лучшим, в Советском Союзе, да, там, это канфлікт горшага з там яшчэ гэта не санкцыянаванае, бо Бондарова гэта не санкцыянаванае, это рускі мір. Санкцыянаваны рускі мір, ён, канешне, там праціскаецца па ўсіх напрамках. Сябры, Павел Усаў, палітолог, сябра Вольнай Беларусі, ў эфіры Еўрарадыё, працягваем задаваць яму пытанне. Павел, у мяне такое адчуванне, калі шчыра апошнім часам, што на дыялог з уладамі
у нейкім выглядзе па нейкіх каналах, да, спрабуюць выйсці шмат хто паасобку. І ты ж бабарыканцы спрабуюць з некім размаўляць, да, і група, якая ўтварылася вакол Валерыя Кавалеўскага і займаецца больш шчыльна пытаннем палітвязняў, да, ось нейкай ось лібералізацыі ў гэтым плане. Яна відавочна таксама імкнецца нейкія кантакты знайсці, да, і вось Анатоль Котаў, напрыклад, да, ну ёсць адчуванне, што ён паехаў у Турцыю паразмаўляць пра нейкія вот невядома пра што, да, ну але вот пра нейкія справы з прадстаўнікамі рэжыму. Мы яшчэ не ведаем, чым гэта скончылася, да, і ўвогуле, паўтаруся, гэта толькі адчуванне ў мяне такое, да, але просто гэта адзін з магчымых сцэнароў. Чым гэта можа скончыцца? Хто-небудзь знойдзе правільны падыход, ці у выніку каго-небудзь рэжым, ну як это, прызнае легітымным суразмоўцам для умоўнай капітуляцыі, да, то бок не для дыялогу, а для того, каб сказаць, ну вот этот чалавек, мы яго не ведаю, Цыпкала гэта будуць бабарыканцы, там гэта будзе там нехта іншы, да. Вот мы з ім паразмаўлялі, і ён сказал, все, як бы складаем лапки, ну ці там на пэўных умовах там робім то і то, як бы далей збліжаемся. Вось гэтым гэта можа скончыцца. Ці ваш прагноз такі, што паасобку ні ў кого нічога не атрымаецца, што лукашэнкаўцы будуць з пазіцыі сілы размаўляць з усімі і у з любым суразмоўцам у любым выпадку, і ўсё гэта марныя абсалютна спробы. Я думаю, што гэта звычайная гульня і маніпуляцыя, бо улады не патрабуюць ніякіх суразмоўцаў, тым больш яны разумеюць, што гэтыя групы разам ці паасобку ніяк не паўплываюць на палітыку ЗША. Тут жа дзеля нечага прыйшоў гэты чат, я не ведаю, дзеля нечага яны звяртаюць увагу дагэтуль, лезуць да нас плішом. Пачакайце, яны, па-першае, манітораць сітуацыю ўнутры апазіцыйных структур у розных чатаў, не толькі там туры, губазікі, КДБ, і ствараюць правакацыйныя сітуацыі, выяўляюць актыў. Гэта для іх вельмі важна. Туры гэта робяць для таго, каб потым на сваіх праграмах усе гэтыя размовы і скриншоты паказваць узровень пазіцыі. Гэта нас з вамі ніводных гэтых чатах няма. То бок яны іх туды не пускаюць, так, адразу блакуюць. Я калісьці паспрабаваў там у туры паспрачацца з турам на ягонай старонкі, яны адразу блакуюць. Цікава. Мяне яшчэ не заблакавалі. Вось, ну але гэта мне было цікава паглядзець узровень тых людзей, якія чытаюць і падтрымліваюць тура, там абсалютная стэрыльнасць. Так. Гэта іх дзейнасць па падрыву выяўлення і збору інфармацыі. Там гэта не тое, што яны нешта чакаюць, нейкіх саступак ці шукаюць нейкіх кантактаў. Тыя там каналы, выхады, спробы з кімсьці размаўляць, ну, па-першае, тыя людзі не ведаюць, з кім яны размаўляць, іх могуць выкарыстаць, як выкарысталі калісьці Зінковіча, так, для збору інфармацыі, для дыскрэдытацыі. Больш таго, няма ніякага паміж умоўна гэтымі двумя бакамі мінімальнага даверу, бо той бок баецца, што ў той ці іншы момант можа з'явіцца там перапіска ці запіс размоваў, таму ніякага умоўна даверу для вядзення дыялогу яго можа весці толькі трэцяя старана, трэці бок афіцыйны, які не будзе там, скажем, зліваць нейкую інфармацыю, бо гэта не патрэбна у прапагандысцкіх мэтах. Але другі момант — гэта размова моцнага са слабым, то бок льва з кролікам, і умовы насоўвае зноў жа улада, бо ніякіх умоваў, ніякіх прапановаў, няма што прапанаваць. Не можа ні Кавалеўскі, ні умоўна бабарыканцы сказаць, што вось вы выпусціце тых, а мы знімем санкцыі. Не, гэтага не будзе. Все і той бок разумее, і гэты бок разумее. Зараз гучаць галасы там з розных пляцовак, што давайце часткова легітымнасць Лукашенка прызнаем, я маю на ўвазе з боку апазіцыйных структур. Гэта таксама для апазіцыі нічога не дасць. І для Лукашенка асабіста гэта не мае значэння, бо ўжо Трамп і так умоўна прызнаў легітымнасць.
і калі мы пабачым, як прасоўваюцца і лабуюцца інтарэсы той же Расіі, калі Матвіенко едзе там на сустрэчу, так, я ўжо не Скачанова, у Швейцарыю чалавек, які фактычна адказны за злачынства, так, яе запрашаюць афіцыйна, все, і паціскаюць руку. Што гэта такое? Гэта з аднаго боку сведчанне тых маральных падыходаў з боку шмат якіх еўрапейскіх палітыкаў, шмат якіх можна проста купіць, шмат якім можна галаву задурыць. А з іншага боку, гэта сведчанне моцнага рэсурсу лабістычнага з боку Расіі, якая штодзённа забівае людзей, і гэта абсалютна спакойна ігнаруецца. Я думаю, что тут можна папраўку Швейцарыі ўсё ж таки ўнесці ў гэтыя разважанні. Яны недавно заявілі, што яны ў прынцыпе і Пуціну гатовыя гарантаваць імунітэт у выпадку перамоў. Ну, то бок, вот, а мы яшчэ вот Матвіенку прымалі ў сябе, да? Ну, яны такі прагрэў свайго грамадзяніна, я не памятаю, там 37 ці 38 год, калі грамадзянін Швейцарыі намагаўся пакушэнне на Гітлера зрабіць, яны асудзілі і палічылі яго злачынцам і толькі змянілі падыход у 70-х хіба гадах, і там сям'я атрымала кампенсацыю. Я дакладна прозвішча не ведаю, але вось гэтая сітуацыя, яна паказвае такі квазіправавы падыход. Это тое ж самае, што размаўляць і гарантаваць нешта Гітлеру, калі это вайсковы злачынца. Але я паказваю, што мы жывем у свеце, дзе фактычна кампраміс, пошук кампраміса, гандаль, ён цалкам магчымы. І яшчэ раз скажу, што на гэтым выйграюць аўтарытарныя рэжымы. І не раз гэта адбывалася. Размаўлялі не толькі з дыктатарамі кшталту Лукашенка, там з людажэрцамі у дакладным сэнсе гэтага слова, літаральным, там канібаламі афрыканскімі размаўлялі, так што тут няма чаму дзівіцца. Але я паказваю, што ёсць гэты рэсурс палітычны, псіхалагічны рэсурс у аўтарытарных рэжымах, каб прабіцца скрозь ізаляцыю з боку Еўропы, і гэтая магчымасць ёсць, і Лукашенко разумее, і гэта не раз ён рабіў, і вельмі паспяхова рабіў. Таму тут у любым выпадку мы, як апазіцыя, знаходзімся ў пройгрышы. Адзіная рэч, якую на сённяшні дзень мы, як супольнасць, павінны дасягнуць, гэта, канешне, як мага хутчэй, як мага болей вызваліць людзей, якія знаходзяцца ў вязніцах, на саму сітуацыю, на сам працэс там перамову, дыялогу мы ніяк, на жаль, паплываць не можам. Колькі б там сустрэчаў не адбывалася, што б там з чымсьці б Ціхановская куды не ездзіла, бо у яе самой, у яе, як у чалавека, не мае бачання, што рабіць далей. Давайте паговорым яшчэ пра адну навіну, якая з'явілася апошнім часам. Некалькі дзён таму Лукашенко заявіў сваім прапагандыстам, што здаў аналізы. Фактычна, да? Прайшоў там двухдзённае нейкае абследаванне, і ў мозг яму залезлі, ну, это, я так думаю, ён так паэтычна, метафарычна называе нейкае МРТ, там, ці КТ, што-небудзь такое. І там вот была такая цікавая з яго боку удакладненне, гаворка пра тое, што нейкія спецслужбы нейкай сяброўскай краіны цікавіліся станам яго здароўя. Як думаеце, гэта да чаго? Ну, з аднаго боку, відавочна, ну, сваім распавесці, што я в парадку. Як бы, это тыя, якія чакаюць, няхай не чакаюць. Больш упэўненасці, там, бо все раз по раз думаюць пра тое, што ж будзе пасля. Але вот гэтае удакладненне пра спецслужбы сяброўскай краіны, якія цікавіліся станам яго здароўя, ну, вот у мяне выклікае пэўнае пытанне. Шчыра кажучы, я не ведаю, як адказваць на гэтае пытанне, у тым сэнсе, што калі мы кажам пра рускіх, то яны і так ведаюць. Ну, вот я іншуся, што Сербія цікавілася, сербскія спецслужбы, там, казахстанскія. То я думаю, што часам венесуэльскія Лукашенко сітуацыю пераварочвае, і мы дакладна не ведаем, і спекуляваць, я думаю, што гэта
ну не мае сэнсу губляць на гэты час. Так, я пагаджуся з тым, што такія дэкларацыі вельмі важныя, бо ёсць назіранне, што, і, канешне, ён ужо дасягнуў такога ўзросту, што на любы момант можа нешта здарыцца, і нават гэтыя праверкі яны не даюць рэальна ніякіх гарантыяў. Так, з тым запасам хваробаў, якія мы ўжо бачым, што ўжо і у хакей не гуляе, ўжо і перасоўваецца з цяжкасцямі, і храмае, і так далей. Але перасоўваецца, пакуль ён у стане функцыянаваць фізычна, ён гэта паказвае, ён будзе утрымлівацца пры ўладзе. І гэта таксама можа быць ужо задзел, в пэўным сэнсе падрыхтоўка да 30-го году, бо ўсё ж такі Лукашенко, ён знову са сваім такім жывёльным інстынктам панавання, ён намагаецца пралічыць перспектыву хаця б у сярэднім тэрміне, асабліва пасля 20-го году, калі тое, што адбылося, для яго было абсалютна нечаканым, як і для грамадства, як і для ягонага атачэння, калі ў сітуацыі выдавалася б абсалютнай стабільнасці, так, і ўнутранага кампрамісу сацыяльнага, адбыўся такі выбух, рэха якога будзе гучаць нават нягледзячы на тое, што ўнутраны крызіс падаўлены вельмі доўга. І для Лукашенка гэта рэха кожны дзень у вушах памятай пра 20-й год, яно будзе кожны дзень гучаць. Таму, памятаючы пра 20-й год, па-першае, яны зачышчаюць, рэпрэсіі, як мы бачым, не спыняюцца, там за лайкі, знову за удзелы, за удзел у чатах, увесь час яны Ось навіна апошняга таксама часу пра беларускі гаюн, што толькі ў Гомельскай вобласці затрымана меркавана больш за 250 чалавек у спісах. Там тыя людзі, якія пабывалі, карацей, па гэтай справе у міліцыі, там у следчым камітэце, яны кажуць, можа быць 1000 чалавек. Канешне, я думаю, што гэта велізарнейшы правал. І іх адпрацоўваюць. З боку апазіцыі, за якія знову ніхто не панёс адказнасці, і велізарнейшае дасягненне, бо калісьці белпартызаны ўзламывалі базы, так, выяўлялі там міліцэйскія ці гыбоўскія, гэта быў поспех, так, гэта вось калі сістэма ламаецца, гэта, канешне, натхняе. А зараз наадварот сітуацыя, калі якраз такі той бок аператыўна выяўляе і ламае рэшткі сістэмы, там і план перамога, і беларускі гаюн, і натуральна, што гэта дэматывуе. І дэматывуе, і знову ж гэта нягледзячы на тое, што ў 2020-2021 годзе, калі першыя прыклады гэта чорная кніга Беларусі, гэта ўсё замоўчвалася. І 30-й год, так? 30-й год, да. Вы лічыце, што калі Лукашенко будзе фізіялагічна яшчэ ў стане удзельнічаць у палітычным жыцці, прымаць рашэнне, і ён будзе ўсё роўна балатавацца. Гэта псіхалогія дыктатараў. Дыктатары пакідаюць свае пасады толькі ў двух выпадках. Так? Калі іх выносяць, альбо калі іх вешаюць. Выносяць у прынцыпе у тым і ў другім. Ну так, выносяць у тым, але розныя фарматы. Калі выносяць, калі там чалавек як Карымаў, там ці як Брежнеў, ці Сталін, яны паміраюць, іх там хаваюць, і потым пачынаецца нейкі працэс дэмантажу сістэмы ці стварэння новай сістэмы, як у Узбекістане ці ў Азербайджане. Ну альбо калі рэвалюцыя, і гэта ўжо цалкам дэмантаж сістэмы і прыход новых элітаў да ўлады. То бок, вось гэта асноўна, чым рэвалюцыя ўнутраная пасля смерці, так, гэта толькі перамена там фігур, а рэвалюцыя ўсё ж такі народная, гэта ўжо змена палітычных эліт, прыход зусім іншай групы палітычнай да ўлады. Іншых варыянтаў няма, я абсалютна не веру ў круглы стол пры жыцці
Лукашенко. Гэта толькі ў выпадку, калі Расія прайграе, так, і калі вось будзе сітуацыя, што ён будзе шукаць выхаду, так, гэта паўплывае на сітуацыю ў Беларусі, тады каб не дайсці да таго моманту, калі яго могуць павесіць, так, альбо ён уцячэ там у Эміраты, альбо будзе нейкі круглы стол. То бок гэта таксама вельмі цяжкая сітуацыя, тым больш, што невядома, у якім стане ў той момант, калі дадзены працэс адбудзецца, будуць палітычныя структуры. Я хочу вельмі важную рэч падкрэсліць, што гэтыя там кабінеты на сённяшні дзень, офісы, яны маюць нейкую легітымнасць, прадстаўнічасць у вачах заходнікаў, яны гатовы з імі размаўляць, але гэта не факт, што яны будуць мець той же самы мандат у вачах беларусаў. То бок, хутчэй за ўсё, калі мы кажам пра нейкі круглы стол, пра нейкія там перасоўванні, шмат чаго будзе адбывацца ўнутры Беларусі, могуць з'явіцца новыя палітычныя групы, новыя рухі, магчыма, нават працоўныя, таксама вось нечаканыя, і яны ўжо будуць весці размовы ці адказваць за круглы стол, бо яшчэ раз скажу, што круглы стол – гэта той момант, калі ўнутры краіны ёсць узняццё супрацьстаянні, калі там ёсць групавое, калектыўнае ці палітычнае лідарства, і тады менавіта з тымі людзьмі будуць размаўляць, бо тыя людзі у Беларусі будуць мець рэсурсы, а не кабінет, а не офіс, ён нават уплываць не будзе ў стане на тое, што будзе адбывацца ў Беларусі. І, на жаль, вось той адрыў, ён становіцца ўсё больш і большым, і, магчыма, сітуацыя будзе развівацца так, як я пісаў. Павел, ужо 46 хвілінаў мы ў стрыме. Я прапаную на сёння скончыць, тым больш, што маем задавальненне, маем гонар бачыць Павла Усова ў нашай студыі. Кожны тыдзень з такім экспертным каментаром па палітычных падзеях і ставім коску, а не кропку. Адно, што для Ігора Тура, для тых, хто, магчыма, з таго боку глядзіць наш эфір, я скажу, што пачынаць круглыя сталы, то лепш яшчэ, калі не адбылася, калі Расія яшчэ не прайграла, калі людзі яшчэ не выйшлі на вуліцы, калі дыктатар яшчэ стаіць на нагах, хаця і не вельмі ўпэўнена, да? Таму што калі пачынаць іх пасля, ужо можа быць як бы пазнавата, да? Ужо сітуацыя можа з вашых ног перавярнуцца на вашу галаву, а з галавы вашых праціўнікаў на іх ногі. Так што вот як бы вы паставіліся да такой думкі, Павел? Яшчэ раз скажу, што ўсё ж такі зараз думаць трэба на перспектыву. Калі б так адбывалася, і калі б такія рэфлексіі гэта была аснова палітычнай філасофіі розных палітычных груп, то мы б не жылі ва ўмовах аўтарытарызму і дыктатуры. Аўтарытарызм – гэта адсутнасць дыялогу, адсутнасць ввогуле жаданне ісці на кампрамісы. Менавіта дзякуючы гэтаму вось мы і маем сённяшнюю сітуацыю. Гэта адсутнасці жадання ісці на кампраміс у 95-м годзе, у 96-м годзе. Тады ўсё перавярнулася з ног на галаву. І беларусы за гэта па сённяшні дзень плоцяць. Чаму? А таму, што ёсць прага да ўлады неабмежаванай. Гэтае прагненне да ўлады нікуды не дзелася. І таму там заклікаць да нейкай падумаць цяпер, сёння, да? Это, разумееце, бессэнсоўна, бо там аснова палітычнай філасофіі утрыманне ўлады любым коштам. Людзі разважаюць, якія знаходзяцца ў сістэме, зусім інакш. Яны нават тыя, хто выконваюць загады, яны абсалютна успрымаюць беларусаў, якія маюць іншую думку, як не людзей. Там ужо настолькі трансфармуецца і дэградуецца свядомасць, што мы з вамі для іх гэта проста недачалавекі, якіх трэба вынішчыць. Якіх не мусіць існаваць. Ці вы самі там дзе-небудзь. І таму гэта нашы разважанні рацыянальныя. Так, яны могуць там выхоўваць новыя пакаленні. А на гэтых людзей дзейнічае выключна сіла. Пакуль яны не пабачаць гэтай сілы,
рэальныя дубіны, яны будуць самі, то есть гэтая сіла павінна адабраць гэтую дубіну з іх рук і трэснуць па галаве тым, хто гэтую дубіну трымаў. Так гэта працуе у рэчаіснасці. Ніколі інакш гэта не працавала. Гэта прырода людзей. Улада, грошы, яны псуюць людзей, асабліва калі ўжо там сапсаваныя людзі гэта прыйшлі да ўлады. І гэтыя людзі любым коштам, асабліва коштам там дэмакратыі, развіцця краіны, яны будуць панаваць, бо іх клапоціць выключна уласны лёс, а ўсё іншае гэта палітычныя нявольнікі, якія павінны слухаць і выконваць загады. Всё, і іншыя мадэлі працаваць не будуць. Таму я лічу, гэтыя заклікі яны не будуць працаваць. І той бок вельмі добра разумее, тым больш, што зараз яны адчуваюць, што яны на кані. Калі адбываецца ўжо, іх вядуць на эшафот, так умоўна, то тады яны заклікаюць папросіце пра дыялог. Яны заклікаюць быць гуманнымі, дэмакратамі, а як жа права, а як жа канстытуцыя. Давайте, яны ж звяртаюцца там у еўрапейскія суды, так, каб іх там прадпрыемствы, супраць якіх у санкцыі увозяцца. Так вы ж, для вас ж Еўропа, гэта гнілая дэмакратыя. Чаму вы звяртаецеся? Чаму вы хацеце ездзіць у Еўропу, у гнілую? Што вы просіце адмяніць санкцыі, умоўна, калі гэта загніваючая Еўропа, і вы хацеце ад іх адарвацца. Але робяць еўрапейскія ремонты, ходзяць у еўрапейскай вопратцы, карыстаюцца заходнімі тэхналогіямі, але ўсцяжваюць загніваючая Еўропа. Та абсалютна аўтарытарнай тыя ж самыя рускія, тая ж самая псіхалогія, саветы, так заўсёды было. Але галоўнае для ўсіх гэтых людзей, што ў Масковіі, што, на жаль, у Беларусі тымі, хто кіруе, гэта уласная дабрабыт, уласная ўлада коштам інтарэсаў людзей. Але важна ў гэтым, ось мы з вами рэфлексуем адносна і прызываем да нечага тых, хто нічога слухаць рацыянальнага не хоча, пытанне гэтыя звароты звяртаць да уласна нас саміх. Разумееце, каб гэта ўжо неаднакротна гэтай рэфлексіі гучалі, каб у змаганні з драконам мы самі не сталіся драконам. Хаця паступова, не тое, што паступова, за 5 год мы пабачылі, што фактычна адбылася вось гэтая трансфармацыя добрага у кепскае. Я з гэтым усё ж такі не згодны, не так усё драматычна. Не можа быць дракона без рэальнай улады, якой всё ж такі у Светланы Ціхановскай і офісу Франа Кадачоркі і так далее няма улады, але мадэлі захавання адсутнай улады. Ладно, уплыву, окей. Я маю на увазе, пры адсутнасці улады мадэлі захавання яны тоесныя у некаторай ступені, нават філасофія, таму што мы пабачылі там. А калі дапусціць, што такія людзі ўжо, якія захоўваюцца, якія сапсаваныя грашыма, увагай і гэтак далей, якія ўжо лічаць сябе небажыцелямі, дойдуць да ўлады, гэта можа пераўтварыцца зусім у іншы. Да сённяшняга моманту, умоўна, вось ёсць інструменты выканаўчай улады, так, там кабінет, ужо там псеўдаўрад, офіс, але кантралюючых рэальна органаў за дзеяннямі, за фінансамі ж няма. Іх чамусьці не стварылі. Справаздачнасці празрыстай таксама няма. Тыя людзі, якія нешта крытыкуюць слушна, неслушна, на іх адразу навешваюць ярлыкі дуракоў, свалачэй, якія працуюць на той бок, хаця яны проста хочуць атрымаць адказ, куды пайшлі умоўна вось гэтыя сродкі, якія ідуць на барацьбу народа, як у этой адпісцы чыноўнікаў еўрапейскіх напісамі проста здзіўляе. Мы даем грошы беларускаму народу. Пакажыце мне, дзе беларускі народ, які атрымаў гэтыя грошы. Такія камічныя рэчы. Таму пра філасофію ці там захаванне, яшчэ раз кажу, мы павінны самі перш за ўсё дзейнічаць з пазіцыі вось такіх патрабаванняў, выстаўляць сабе патрабаванні, каб потым мы не расплочваліся аўтарытарнымі сістэмамі.
і аднаўленнем аўтарытарызму. А Беларусь і нават еўрапейскія краіны некаторыя, таеш, і, на жаль, Венгрыя, і бачым такія атавізмы аўтарытарызму ў Славакіі, яны ўвесь час з'яўляюцца. Аўтарытарызм, нават калі умоўна вось мы будзем мець большасць абсалютна дэмакратычных краінаў, нікуды не дзіваецца, так, і бачым і праблемы і ў ЗША інстытуцыянальнага плану, з'яўляюцца новыя групы, якія патрабуюць пашырэння ўласных правоў коштам абмежавання правоў іншых. І гэтыя канфлікты, яны будуць заўсёды, будуць з'яўляцца новыя формы аўтарытарызму, новыя формы таталітарнага кантролю, асабліва з тэхналогіямі, там, і штучнай інтэлігенцыі, і інтэрнэтам, і як мы бачым, як уплываюць гэтыя сацыяльныя сеткі на захаванне людзей. І мы да гэтага не гатовы, як людзі. Як людзі мы не гатовы да таго, які эфект, які ўплыў будзе мець на палітычнае кіраванне, з'яўленне новых тэхналогій. Мы нават самі з сабой справіцца не можам, то бок у межах чалавечай цывілізацыі забіваем адзін аднаго, там проста нішчым краіны, народы і гэтак далей. А калі з'явяцца зусім іншыя тэхналагічныя магчымасці, я не уяўляю, як у такіх умовах без унутранага нейкага сталага маральнага светапогляду мы будзем мець магчымасці гэта кантраляваць. Таму я лічу, што вось зараз пакуль мы знаходзімся ў сітуацыі пазачасья, так, не маем доступу да ўлады, так, фарміраваць рэальна новыя палітычныя эліты. Журналісцкія новыя палітычныя эліты, там, ну, журналісцкія эліты, не палітычныя, маю увазе этас журналісцкі, этас палітычны, этас адказнасці, этас павагі там у палітычных нейкіх нават канфліктных сітуацый. Ну, супярэчнасці, я кажу, настолькі зараз моцныя, асабліва гэта накладаецца на грашовае пытанне, а яно псуе вельмі моцна. То, канешне, пабудаваць нейкі ўнутраны дыялог будзе цяжка. Але я яшчэ раз кажу, што без унутранага спробы унутранага дыялога, адбудавання ў межах апазіцыі няма што марыць пра вяртанне ў Беларусь. Сябры, на гэтым скончым сённяшні стрым з Паўлам Усавым. Шмат думак выказана, шмат над чым ёсць падумаць і што адрэфлексаваць. Дзякуй вялікі, Павел. Дзякуй. Да пабачэння. Да пабачэння.